Христос другі раз з'явіцца, каб прынесці выратаванне. Калі адбудзецца другое прышэсце Хрыста? Мы даведаемся, калі прыйдзе Христос, калі вывучым прытчу пра смакоўніцу. Ад смакоўніцы возьмите падабенства. Калі голля яе ўжо мякчэе і пускае лісце, ведайце, што блізка пры дзвярах. Што насамрэч азначае смакоўніца, якая паказвае прышэсце Хрыста? Смакоўніца сімвалізуе Ізраіль. Такім чынам, калі мы вывучым гісторыю Ізраіля, мы даведаемся час прышэсця Хрыста. У 70-м годзе нашай эры Ізраіль быў знішчаны рымскай імперыяй. І яны вандравалі па свеце 1900 гадоў як народ без дзяржавы. Ніхто не ведаў, што Ізраіль стане незалежным. Аднак прароцтва спраўдзілася з абсалютнай дакладнасцю. Згодна з прароцтвам аб тым, што на смакоўніцы распусціцца лісце, Ізраіль цудоўным чынам стаў незалежным у 1948 годзе. Незалежнасць Ізраіля стала ўспышкай, якая дала ўсяму свету зразумець, што Христос зноў прыйшоў на гэтую зямлю. Ад смакоўніцы возьмеце падабенства. Калі голля яе ўжо мякчэе і пускае лісце, ведайце, што блізка лета. Так і вы, калі ўбачыце ўсё гэта, ведайце, што блізка пры дзвярах. Христос Ан-Сан-Хонг сеў на трон Давіда ў 1948 годзе, калі Ізраіль стаў незалежным, згодна з прароцтвам пра смакоўніцу. Ён – Христос, які зноў прыйшоў на гэтую зямлю. Калі ласка, прыміце Хрыста Ан-Сан-Хонга і атрымайце збаўленне.